Эх, скручу я дудку, такое заиграю, что усім будет шутка от краю до краю. Богушевич з ліку тих геніїв, які здольні не тільки спастигнуць і выказаць душу свайго народу, але і некалькімі словамі накрэсліць, прадвызначыць, запраграмаваць ягоны шлях. Сёння можна пачуць думку, што, маўляў, нацыянальны праект мужыцкага адваката Богушевіча аказаўся для Беларусі не самым плённым. Але, як вядома, гісторыя не мае умоўнага ладу. І ў тым, што на палітычнай карце свету ёсць краіна пад назвай Рэспубліка Беларусь, несумненная заслуга Францішка Богушевіча. Будучы класік беларускай літаратуры Францішак Богушевіч нарадзіўся ў 1840 годзе ў фальварку Свіраны, што каля Вільні, у сям'і дробнага шляхціча. Паспяхова скончыўшы віленскую гімназію, юнак паступіў на фізіка-матэматычны факультэт Петербургскага універсітэта. Аднак ужо праз 2 месяцы быў адлічаны за ўдзел у студэнцкіх хваляваннях. Вярнуўшыся дадому, хлопец працаваў настаўнікам у вясковай школе. Калі неўзабаве выбухнула антырасейскае паўстанне пад ачолам Кастуся Каліноўскага, Богушевіч без роздуму стаў у шэрагі змагароў за незалежнасць бацькаўшчыны. Ён ваяваў пад ачолам знакамітага Людвіка Нарбута, атрад якога паспяхова дзейнічаў у ваколіцах Ліды. У Віленскай гімназіі Францішак Богушевіч сябруе з Ігмунтам Мінейкам, братамі Далевскімі, якія неўзабаве стануць паўстанцкімі камандзірамі. І сам Богушевіч у змагарным 1863 годзе возьме в рукі зброю і будзе ваяваць у паўстанцкім аддзеле Людвіка Нарбута. Большасць ягоных баявых паплечнікаў змагаліся за аднаўленне Рэчы Паспалітай у межах 1772 года. Богушевіч жа ваяваў за будучую Беларусь. У адным з баёў Богушевіч быў паранены. Ратуючыся ад пераследу карнікаў, хлопец з'язджае ва ўкраіну. Тады ён яшчэ не ведаў, што пакідае радзіму на доўгія 20 гадоў. У 1865-1868 годах Францішак Богушевіч навучаўся ў Нежанскім юрыдычным ліцэі. Пасля працаваў у розных судовых установах і толькі ў 1883 годзе атрымаў магчымасць вярнуцца ў Беларусь. Францішак Богушевіч прыязджае ў горад сваёй маладосці Вільню. Вопытны юрыст, ён займаецца прыватнай адвакацкай практыкай. Ягонымі кліентамі была пераважна гарадская бедната ды сяляне, з якімі Богушевіч размаўляў на беларускай мове. Мужыцкі адвакат. Так называлі Францішка Богушевіча жыхары Вільні і ваколіцаў. Тады яшчэ ніхто не ведаў, што Богушевіч не толькі размаўляе з сялянамі на роднай мове, але і складае па-беларуску вершы. У 1891 годзе ў Кракаве пад псеўданімам Мацей Бурачок выйшаў ягоны першы паэтычны зборнік «Дудка беларуская». Гэтыя 16 вершаў і аўтарская прадмова сталі сапраўдным мастацкім выбухам для сучаснікаў. Братцы, мілыя, дзеці зямлі маткі маёй, вам ахвяруючы працу сваю, мушу с вами пагаварыць трохі аб нашай долі-нядолі, аб нашай бацькавай спрадвечнай мове, которую мы самі, да і не адны мы, а ўсе людзі цёмныя, мужыцкай завуць, а завецца яна беларускай.
быў свядомым ідэолагам беларускага адраджэння. Это мягкая формуліроўка, можна казаць па-навуковаму, ідэолаг беларускага нацыяналізму. Вось в этом значнасць і заслуга Багушевіча, ён быў таксама будзіцелем беларусаў. Гэта другая фаза развіцця нацыянальных рухаў у цэнтральна-ўсходняй Еўропе, фаза нацыянальнай агітацыі. Група інтэлігенцыі, да якой належаў Багушевіч, пачынае пераконваць сяброў супольнасці, што яны народ, што яны не частка этнічная, этнаграфічная, нейкай іншай, большай дзяржаўнай супольнасці, у даным выпадку расейцаў ці палякаў, што яны свой самастойны народ. І в гэтым значэнні Францішка Багушевіча як будзіцеля, ён быў літаратарам. І таксама не дзіўна, таму што будзілі, абуджалі народ да нацыянальнага жыцця якраз літаратары. Это было непросто, таму што вядома, што сяляне пачынаюць мець нацыянальнае пачуцце, пачынаюць свядома ўдзельнічаць у нацыянальным руху толькі ад другога пакалення пасля вызвалення ад прыгону. Это было якраз другое пакаленне дарастала, которое вучылася на творах Бурачка, да которых ён звяртаўся, Францішак Багушевіч, з которых ён рабіў беларусаў. І ўдалося. Будучы кіраўнік Польшчы Юзеф Пілсудскі у маладосці асабіста кіраваў кантрабандай дудкі беларускай з Кракава на беларускія землі. У 1894 годзе пад псеўданімам Сымон Рэўка з-пад Барысава быў выдадзены другі зборнік Францішка Багушевіча «Смык беларускі». Сапраўдным падарункам лёсу для паэта стала нечаканая спадчына ад аднаго са сваякоў. Багушевіч расплаціўся з пазыкамі і пераехаў у вёску Пушляны, што на Смаргоншчыне, каб цалкам аддацца творчай працы. Вядома, што Францішкам Багушевічам былі складзены яшчэ два паэтычныя зборнікі «Скрыпка беларуская» і «Беларускія апавяданні Бурачка». Апошні зборнік быў нават здадзены ў віленскую друкарню, аднак абодва бясследна зніклі, і дагэтуль іх лёс невядомы. Сэрца паэта перастала біцца ў 1900 годзе. Разам з ім адышло ў гісторыю цэлае 19 стагоддзе. Аднак запаветы Францішка Багушевіча, зробленыя больш за 100 гадоў таму, актуальны і да сёння. Творчая спадчына і ідэалагічная спадчына Францішка Багушевіча вельмі актуальная і сёння. Напрыклад, яго знакаміты лозунг «Не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмерці». Это вот такая вельмі кароткая ідэалогія нацыяналізму не толькі беларускага, таму што якраз у канцы 19 стагоддзя, пачатку 20-га, это было асноўнае адрозненне народа, мова. Там мой народ, дзе гучыць моя мова. И это у нас актуально, потому что з'явилася такая, не сказал бы, плынька таких так званых палітычных патрыётаў Беларусі сёння. Асноўная сутнасць, на мою думку, это люди, которые не хочуць або не могуць вывучыць беларускую мову, ім гэта нязручна, ад іх это патрабуе высілкаў, яны прыдумалі, што вы этнічныя патрыёты, которые на мову звяртаюць увагу, вы перажытак 19 стагоддзя, а мы сапраўдныя патрыёты, мы патрыёты палітычныя. Так вось, не было б нашай краіны, каб былі ў нас адныя палітычныя патрыёты. І не будзе нашай краіны, это мы бачым у святле апошніх падзеяў у краіне, у святле расійскай экспансіі, калі мы будзем расійскамоўнымі беларускімі патрыётамі. І вось тут спадчына, запаветы Багушевіча вельмі актуальна гучаць. Шмат было такіх народаў, што страцілі наперш мову сваю, так як той чалавек, перад скананнем которому мову займе, а потым і зусім замёрлі. Не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі.